Першая кніга хронікаў або першая кніга Паралипоменон, раздзел 5. Таксама сыны Рубэна, першароднага Ізраэля, бо ён быў яго першародным, але таму, што спаганіў ложак свайго бацькі, першародства яго было дадзена сынам Язэпа, сына Ізраэля, каб не лічыўся ён першародным. Бо і Юда быў наймужнейшым між сваіх братоў, ды з нашчадкаў яго нарадзіліся кіраўнікі, а першародства перанесена было на Язэпа. Такім чынам, сыны Рубэна, першароднага Ізраэля, Генох і Паллю, Хецрон і Хармі. Сыны Йоэля, сын яго Сямея, сын яго Гох, ды сын яго Сямей. Сын яго Міха, сын яго Раая, сын яго Баал. Сын яго Беэра, якога павёў у няволю Тыглат-Паласар, цар асірыйцаў, і ён быў князем пакалення Рубэна. А братамі яго па яго родах, калі адлічвалі іх у радаводах іх, былі галава Егіэль, далей Захарыя. Потым Бела, сын Азаза, сына Самы, сына Йоэля, які пражыў у Араэры аж да Неба і Баал-Меона. Таксама на ўсход пражываў ён аж да ўваходу ў пустыню, якая далей ідзе ад ракі Эўфрат, бо павялічыўся шмат лік іх статкаў у зямлі Галаад. А ў дні Саула ваявалі яны супраць агарэяў і забілі іх. І абжыліся тады на іх месцы і ў іх палатках па ўсім усходнім баку Галаада. А сыны Гада з іх мясцовасці абжыліся ў зямлі Басан, аж па Сальху. Йоэль першы і другі Сафам, далей Янай і Сафат у Басане. Браты іх паводле іх роду Міхаэль і Масала, і Себа, і Йоры, і Якан, і Зіэ, і Гебер, 7. А гэтыя былі сынамі Абігайля, сына Гура, сына Яроя, сына Галаада, сына Міхаэля, сына Ясесі, сына Ядо, сына Буза. Ахі, сын Абдіэля, сына Гуні, кіраўнік іх родаў. І жылі яны ў Галааде і ў Басане і ў ваколіцах яго, і ва ўсіх ваколіцах Сарона аж да межаў. Усе яны былі падлічаны ў дні Йоатама, цара Юды, ды ў дні Ерабаама, цара Ізраэля. У сыноў Рубэна і Гада і паловы пакалення Манасы было людзей баявых, якія насілі шчыт і меч і стралялі з лука, і былі навучаныя для бою 44 760, якія выходзяць на бітву. Ваявалі яны супраць агарэяў і етурэяў і нафісеяў ад надабэяў. І мелі яны помач, папаліся ў іх рукі агарэі, ды ўсе, што былі з імі, бо прызвалі Бога ў баі, і ён выслухаў іх, бо верылі яны ў яго. І забралі яны ўсё, што тыя мелі, вярблюдаў 50 000 і авечак 250 000, 2000 аслоў ды 100 000 людзей. Дарэчы, многа параненых пала, бо гэта была вайна Господа. І на іх месцы яны абжыліся і жылі аж да перасялення. Таксама сыны паловы пакалення Манасы абжыліся ў гэтай зямлі ад Басана аж да Баал-Гермона і Сеніра і гары Гермон, бо шматлікія яны былі. І гэта былі кіраўнікі іх родаў Эфер, і Есі, і Эліэль, і Азрыэль, і Яремія, і Адовія, і Ядыэль. Мужчыны баявыя, наймужнейшыя і слаўныя, кіраўнікі ў родах сваіх. А адвярнуліся яны ад Бога бацькоў сваіх і распуснічалі з багамі народаў зямлі, якіх Бог выгнаў перад імі. І тады Бог Ізраэля узбудзіў дух Пула, цара асірыйцаў, і дух Тыглат-Паласара, цара Асура, і павёў у няволю рубэнітаў, гадытаў і палову пакалення Манасы, і завёў іх у Гале, і ў Габор, і ў Ара, на раку Газан, дзе прабываюць аж па сённяшні дзень.